Панове, у Казахстане робіцца рэвалюцыя, але мы пагаворым пакуль што пра сваё. Пра падзеі ў рэчыцы, дзе нібыта міліцыянеры, паводле паведамленняў, апазіцыйных дзеячаў, міліцыянеры збілі нейкага там затрыманага, потым нарабіўся вэрхал, трупныя пятны палічылі за сляды збіцця і гэтак далей. Маё відео называецца так. Раней рэвалюцыянеры рабавалі банкі і цягнікі, цяпер яны паляць, нюхаюць і колюцца, а грошы ім дае Сорос. Это відео прысвечана якраз падзеям рэчыцы. Да аматараў нюхаць смярдзючыя тапкі наркаманаў далучыўся Зянон Пазняк. Ягоная прага да абароны крымінала невытлумачальная. Так ён славасловіў на адрас Ціханаўскага, цяпер знайшоў новы сімвал вольнай Беларусі, ажно рэчыцы. Зянон, мо ты і сам наркаман. Бо асабіста я ведаю немало беларускамоўных наркаманаў ды алкашоў. Тут нічога няма дзіўнага. І асабліва тут саромецца няма чаго. Ну, і я не дзіўлюся, калі яны бароняць адзін аднаго. Ну, зразумела, так яны себе паводзяць заўсёды ва ўсім свеце. Тут што цікава, многія імігранты-рэвалюцыянеры громка наракаюць, што Ціханаўская іх не бачыць ва ўпор. А тут наркаманскае лоббі з нейкай рэчыцы мае выйсці наўпрост на яе, і света з вячоркам адразу кідаюцца бараніць любы крымінал. У тым ліку і гэта наркамана з рэчыцы. Але было мне дзіўна, што і Пазняк да іх прыбіўся. Выпадкова так не бывае. Вот тут мне не кажыце. Выпадкова так проста ніколі не бывае. Такім чынам, наркота і грошы – вось два рухавіка рэвалюцыі. І што вельмі брыдка, зайшло параўнанне наркамана з Зайдэсам, которое зрабіў Пазняк. Ну, гэта як гаўном ён сябе і нас абмазаў. Але я даўно казаў, што Пазняк мае неверагодны талент набліжаць да сябе разнастойную чалавечую брыдоту. Ну, а што да падзеяў рэчыцы, то, канешне, там чалавечая трагедыя, але не трэба рабіць ні з наркаманаў у рэчыцы, ні з Канавалава і Кавалёва, народных герояў беларускага рэзістанса, альбо з Чыжа, там, Беражкова, з этого рэктара, который быў рэктарам, а потым стаў пратэстоўцам. Ой, бяда, бяда. Ну, ўсё, да пабачэння. Будзем чакаць, што адбудзецца ў Казахстане.